Не бойцеся таямніцы Бога, не бойцеся Яго любові, не бойцеся ні слабасці чалавека, ні таксама Яго велічы. Чалавек не перастае быць вялікім нават у сваёй слабасці. Не бойцеся сведчыць аб годнасці кожнай чалавечай асобы з хвіліны зачацця аж да смерці. Не бойцеся. Христос неаднаразова звяртаўся з гэтым заклікам да людзей, якіх сустракаў. Ён казаў: «Не бойцеся», бо адчуваў, што яны баяцца. Словы гэтыя глыбока ўкаранёныя ў Евангеллі. Чаго мы не павінны баяцца? Не павінны баяцца праўды пра нас саміх. Бачыць яе кожны чалавек, асабліва ясна бачыць яе той, хто размаўляе з Богам. Чалавек заўсёды такі, які ёсць. Сістэмы, якія чалавек стварае, заўсёды недасканалыя, і тым больш яны недасканалыя, чым больш чалавек упэўнены ў сабе. Адкуль гэта бярэцца? Бярэцца гэта з людскога сэрца. Нашае сэрца неспакойнае, і ягоны неспакой найлепей ведае сам Христос. Ён ведае, што ёсць у чалавеку. Гэтыя словы Яна Паўла II сталі цэнтральнымі словамі яго жыцця і вучэння. Ён з вялікай пранікнёнасцю адчуваў тое, што жыве ў чалавечым сэрцы. Яго асоба, лёс, жыццё і творы хвалююць і застаюцца блізкімі і актуальнымі сёння для кожнага, хто задаецца пытаннем пра сэнс свайго існавання на зямлі. У Дзень Божай міласэрнасці 1 мая 2011 года плошча Святога Пятра не змяшчала ўсіх, хто прыйшоў на ўрачыстасць беатыфікацыі, каб падзякаваць Богу за тое, што ёсць благаслаўлёны Ян Павел II. Кожны з вас павінен быць святым. Не бойцеся хацець святасці. Pater noster, quies in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra, panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimite nobis debita nostra, sicut et nos dimitimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. 20 чэрвеня у невялічкім горадзе Вадавіцы кракаўскага ваяводства, што на поўдні Польшчы, ваенны капелан ксёндз Францішак Жак ахрысціў у мясцовым касцёле малодшага сына Вайтылаў. Хлопчыка назвалі Каралем. Ён нарадзіўся 18 мая і быў трэцім дзіцем у сям'і Караля і Эміліі. Ксёндз Францішак адправіў хрост і ў касцёльнай кнізе для рэгістрацыі напісаў па латыні «Baptisatus est Carolus Josephus». Цікава, што пасля гэтых словаў святар пакінуў чыстай цэлую старонку, быццам адчуваў, што маленькага Караля чакае вялікае жыццё. У адным позірку дзіцячым, засяроджаным у лагоднай гостыі, сустрэўся зайцом нябесным, які глядзеў з любоўю бязмежнай. Перад глыбінёю таго позірку, у якім убачыў я свет, задрыжалі вочы мае, як расквітнелы квет. Сын казаў: «Вось испаўняецца прага нашай любові, што чалавечыя вочы глядзяць нязменным святлом. О, гэтае зянне,
О позірк стваральны, з якога новы твор узнікае, багацейшы бязмерна, новы сусвет паўстае з нябыту. Незадоўга да першай камуніі 9гадовага Караля напаткала першае гора. Памерла яго маці. А праз 3 гады на долю сям'і Вайтылаў выпадае яшчэ адно выпрабаванне, яшчэ адзін удар. Памірае Эдмунд, умілаваны старэйшы брат Караля. Пазней Ян Павел II ўспамінаў: пасля смерці маці, а затым і пасля смерці майго старэйшага брата, мы з бацькам засталіся ўдвух. Я мог кожны дзень бачыць суровае жыццё свайго бацькі. Па прафесіі ён быў вайскоўцам, а калі аўдавеў, жыццё яго яшчэ ў большай ступені стала жыццём пастаяннай малітвы. Часта абудзіўшыся ноччу, я бачыў свайго бацьку на каленях. Таксама на каленях заўсёды бачыў яго ў нашым парафіяльным касцёле. Ніколі не размаўлялі мы між сабою пра святарскае пакліканне, але гэты прыклад майго бацькі быў як бы першаю хатняю семінарыяй. Святасць – гэта жыццё ў Богу, наследаванне Хрыста, чыстага і пакорнага.